Год таму выстава была ўпершыню паказана ў народным фотаклубе Мінск. Дадзеная экспазіцыя, ўжо трэцяя, прадстаўленая ў гэтай святыні і з'яўляецца заключнай. Яна прызвана заахвоціць людзей браць большы ўдзел у раратніх святых імшах і перажыць радасны момант чакання нараджэння Хрыста. Дзеці так з задавальненнем, з ахвотай удзельнічаюць у гэтых святых імшах. Таму што гэта таксама для іх застанецца на ўсё жыццё ў памяці. Я памятаю свае раратнія святыя імшы, калі ты перад школай бяжыш у касцёл, удзельнічаеш у такой святой імшы і пазней ўжо ідзеш на вучобу ў школу. Гэта сапраўды застаецца на ўсё жыццё. Летам бягучага года серыя фотапрац была прадстаўлена ў намінацыі «Мастацкая фатаграфія» на рэспубліканскай выставе трыеннале сучаснага мастацтва. Па выніках рэспубліканскага конкурсу нацыянальная прэмія ў галіне выяўленчага мастацтва ў 2019-2020 годах. Фотавыстава, яна атрымалася сапраўды такая незвычайная, таму што яна такая больш паказвае асоб. Гэта не якіясьці, можна сказаць, віды касцёла ў час раратніх святых імшаў. Гэта такая больш партрэтная фотавыстава, якая паказвае чалавека, як чалавек рыхтуецца да святаў Божага нараджэння. Наведаць выставу «Рараты» можна да 25 снежня ў касцёле Найсвяцейшай Тройцы.